Таму людзі прыйшлі сюды, каб выказаць свае спачуванні, свае сапраўдныя пачуцці і пакуты ад таго, што адбываецца, і ад таго, як гэта не бачна, пакуль не здарыцца нешта такое велізарнае, міма чаго нельга проста прайсці. Важны момант, каб паказаць людзям у Беларусі, якія думаюць, што гамафобныя жарты гэта проста жарты, і сексісцкія таксама. Гэта не проста жарты. Яны потым транслююцца ў падзеі, і чалавек можа зрабіць гвалт фізічны. І ў Беларусі шмат злачынстваў на глебе ненавісці, яны проста тонуць, таму што нават людзі самі баяцца пра гэта казаць.